Каб быць шчаслівым, што патрэбна чалавеку? А трэба радавацца ранкам, што прачнуўся. Здаровы што, не п'еш са стогнам лекі, што сам вадой халоднай спаласнуўся, што ўзыход і захад бачыш сонца, многагалосы птушак чуеш спеў, што над табою неба сінь бясконца, што многа добрага ужо зрабіць паспеў, што можна з ветрам хуткасці спрачацца, на лузе паваляцца ў траве, всё тое шчасцем будзе называцца. Бо шчасце ў тым, што чалавек жыве.